Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, але гэтым разам у такім нязвыклым фармаце, таму што гэта наш сумесны стрым Еўрарадыё і таксама беларускага пэна і міжнароднага саюза беларускіх пісьменнікаў. Чаму? Таму што усе разам мы працягваем знаёміць вас з пісьменнікамі і іх творамі, якія ўвайшлі у кароткі спіс літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца. Я хотел бы коротко нагадаць, па-першае, што у нас ужо былі два выпускі, і вы можете зайсці і паглядзець, азнаёміцца са стрымам, дзе мы размаўлялі з Сергеем Дубаўцом, знаёмілі з ім наших гледачоў і яго кнігай «Занзібар. Сталенне маладой душы», і таксама была ўжо у нас у гасцях пісьменніца Югася Каляда і яе твор «Перамена месцаў». Ну что ж, на чарзе, так, не, чакайце, першым я скажу на чарзе, я хотел бы нагадаць, што цырымонія уручэння літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца за 25 год адбудзецца 15 лістапада о 19 гадзіне у Еўрапейскім цэнтры салідарнасці у Гданьску. Таму, калі ласка, хто там, хто побач, а хто можа і не побач, але вельмі хацеў бы папрысутнічаць, то, калі ласка, дату, месца ведаеце, набывайте квіткі і чакайце сустрэчы з пэнам, з літаратарамі, з Гідройцам, з уручэннем, карацей кажучы, з усім вось гэтым пантэонам прыгажосці. Такім чынам, у нас у гасцях гэтым разам публіцыст, былы галоўны рэдактар беларускай службы радыё «Свабода» Александр, вы не поверыце, Лукашук. І яго кніга «Там, дзе няма цемнаты. Радыё Свабода». Ну што ж, таким чынам, вось у нас як это сказали, просто зборышча Лукашукоў у эфіры. І, дарэчы, самы першы каментар нам написала Тацяна Лукашук. Як же я люблю гэта гаспадара, дзякуй за сустрэчу. Ну, я так разумею, што ўсё-таки это не пра мяне было напісана, а пра спадара Александра. Але, спадар Александр, як дзяліць пальму першынства Лукашукоў будзем? Па-першае, па-другое, ўсё ж такі, ведаеце, я прыгадываю гісторыю, гэта быў дзесьці год ці то 9, ці то там вот нешта там такое, ці 8, мяне спыніў даішнік, паглядзеў мае правы і спытаўся: а вы гэтаму Лукашуку са Свабоды не сваяк? Я сказаў: не, конечно, не сваяк, бо не, как бы, ведаў, што не сваяк, але можа я памыляўся, можа вы мой які-нибудь страчаны сваяк, можа далёкі, а можа і не надта далёкі. Нават не аднафамілец. Бачыце, як выслізгівае, ну? Ведаеце, Зміцер, у нас же с вами тут такая ситуация, уже колькі разоў у меня история такая отбывалася у жыцці, даешь кому-нибудь комментар по-ангельску, звычайно, американской станции, какой-нибудь европейской, и они представляют, вот зараз з нами на сувязі про падзеі, там шар збілі паветрана в Беларусі, еще нешта. Но прокомментуе, расскажет Александр Лукашенко. І ведаеце, я спачатку вздрагивал, я крыўдзіўся, я перажываў, а потом задумаўся, у чым тут справа. І ведаеце, я прыйшоў да высновы, што на самом деле ёсць толькі 4 мужа ісціны. Это Марк, Матфей, Иоанн и Лука. Ну так что ж вы хотите? Хотите истины, вот слухайте Лукашуков. Ну да, будете слухаць Лукашукоў. Спадар Александр, давайте все ж таки да вашай літаратурнай творчасці. Для тых, хто, можа быць, прапусціў гэты момант, ну так сталася, што спадар Александр, які заўсёды быў для мяне галоўным рэдактарам беларускай службы радыё «Свабода», ну цяпер не займае гэтую пасаду. Але ці цяжка вам далася вось гэты сыход са «Свабоды»? Што яно для вас? Дмитрий, скажите, я правильно памятаю, что вот годов, видать, 20 назад вы написали такую песню «Свободу мне дай», «Ці свободу нам дай»? Да, была такая песня, да, «Свободу мне дай», так и называлась. Добрая память у вас, глядзьце. І ось, ведаеце, там есть один гениальный радок, вот, які меня некалі вельмі ўразіў. Там назывался, по-моему, так гучаў ён «По дорогах стоптаных небес».
Вот я думаю, что ж это за человек мог написать так вот, с пункту гледжання некого уже анёла, якому трохи устыло это все, что ж нябёсы стаптаныя. Ведаеце, часам все ж таки нават нябёсы стоптваюцца. Але у нас з вами такі занятак і такая прафесія, што насамрэч это ж не прафесія, это же лад жыцця. І пакуль жывы, так ты в ёй. Ну да, мы з вами як это амаль што як гэтыя Джеймсы Бонды, былых агентаў не бывае, да, і былых журналістаў не бывае. Бываюць, але не в нашым выпадку. Ну гэта дакладна. Слухайте, калі мы ўжо загаварылі пра песні, то давайте шчыра прызнаемся, што вось гэтую назву сваёй кнігі, ну гэта фактычна цытата, якую вы ўзялі таксама з добра вядомай песні добра вядомага гурта. Истинная правда. Вы, як сам музыка і аўтар шмат якіх рок-вершаў, конечно, в курсе этого дыскурса, але нашим, магчыма, гледачам і слухачам варта нагадаць пра існаванне такого гурта, рок-гурта беларускага, як Уліс, і яго каманды, в тым ліку Славы Кореня і Фелікса Аксёнцева. І вось в 1990 годзе яны заспявалі «Не спушчы ні з поля» песню, якая называлась «Стварылі», называлася «Радыё Свабода». Это было так нечакана. Якраз в гэты год я пачаў працаваць на «Свабодзе», і меня она тады, конечно, вельмі ўразіла. Можна сказаць, уразіла вот не толькі тым, што это рок-балада, вельмі таленавіта выкананая, але нейкай загадкавасцю, цьмянасцю. Магчыма, это вот адмысловая рыса рок-паэзіі, але яна дазваляе вельмі шырокую гаму інтэрпрэтацый. І там была она настолькі шырокая, што амаль неясна пра што. Ну, по шчырасці вам скажу, наши шановные гледачы, тут вот трошечку, как бы так, гаспадар Александр не договорывая. Я-то давно и добра знаёмы с Феліксам Аксёнцевым, аўтарам гэтай тэксту гэтай песні. І я ведаю, што яны дадамовіліся, і Фелікс напісаў гэтую песню, гэты тэкст для того, каб падсвяціць прыход Александра Лукашука на пасаду галоўнага рэдактара Радыё Свабода, каб праз рок-музыку как бы піар такі зрабіць. Просто, Зміцер, які інсайт. Калі вы мяне яшчэ і пазнаёміце з Феліксам, буду вам вельмі удзячны. Не поверу, што вы не знаёмыя з Феліксам Аксёнцевым. Ну вот, незнаёмы. Ну добра, тады пазнаёмлю. Але давайте вот все ж таки на гэту тэму сапраўды трошечку. Вот вы заўважылі, што гэта как бы фраза яна з твора песні гурта Уліс «Радыё Свабода», але яна-то глыбей узыходзіць да роману Джорджа Оруэлла 1984. І там трошачку іншы сэнс укладаецца вось у гэтыя развагі пра святло, цемру і ўсё астатняе. Калі я не памыляюся, там у гэтай кнізе яно азначае адваротнае. Гэта катаванне святлом. Так вось у сённяшніх умовах гэтая і сама фраза, сама тэма, яна набывае крыху такое значэнне вельмі шматграннае у сённяшняй сітуацыі, не? Ну, нават сказаць, у Орвела ввогуле вусцішнае, потому что, конечно, святло — это заўсёды пазітыўны вобраз. І раптам аказваецца, што ён мае, як у Орвела, всё двойную природу и двойный характер. Мне здаецца, што вот Аксёнцев і беларуская рок-музыка, якая тады існавала, зразумела вот эту дыхатамію, і вельмі смела і адважна яны паспрабавалі яе выправіць. І яны вступілі, я думаю, што в такі творчы дыалог, палеміку в пэўным сэнсе с Орвелом Аксёнцев уступіў. І мне здаецца, яны знайшлі адэкватны адказ. Яны все ж таки выправілі это і зрабілі акцэнт на першаснае значэнне святла. Это такая гамлетовская, конечно, ситуация, і наши рок-музыкі выканалі. Ну, уже як раз яны зрабілі, так і нам трэба, кажется, за імі ісці следам, раз яны адкрылі такі шлях і так яго асвятлілі.
Я працытую, але пакуль што не вас, а намі ўжо сёння ўзгаданага Сергея Дубаўца, які пісаў такую кароткую рэцэнзію на вашу кнігу, і там ёсць такія словы вось пра гэтае значэнне святла, катаванне святлом, і ён піша: пра што цяпер ведаюць усе беларускія палітвязні, і насуперак свабоды у кнізе Лукашука паўстаюць не толькі турма, але і бюракратыя, і само чалавечае глупства, а часам і сам чалавек. Вось дзе ўласна і патанае наша свабода. То бок усё ж таки гэта кніга ваша не выключна пра рэдакцыйныя нейкія там інсайды, там аповеды пра працу рэдакцыю. Гэта шырэй. А ведаеце, я думаю, что любая книга, калі она пачынае атрымлівацца, она становится шырэй. Вось я читав недзе, что ваш с Максимом Груновым проект «Национальная беларуская нацыянальная ідэя» пропустили праз нейкія алгаритмы, каб вылучыць там галоўныя паняткі, да? И вот там была вот эта тройка знакамітая, якая атрымалася. Нагадайце вот яе. Ну, там было у залежнасці ад кнігі, но там было на першым месцы мова, свабода і штосьці яшчэ, я уже не памятаю, калі па шчырасці. Наколькі я памятаю, была мова, незалежнасць, свабода. Так. Ну, я не ведаю, наколькі ваш гэты падыход быў, ну, як бы колькасны, ці парадак тут мае значэнне. Вот я часам думаю, что свабоду трэба ставіць, магчыма, на першае месца. В этом, ну, для меня, принамсі, для нашей профессии, она все ж таки стоит на першым месцы. Свобода, мова, незалежность. Ну, а может это коло. Конечно, как только мы начинаем говорить про свободу, про ту великую свободу с малой литеры, то в центре опинается человек. И то, чем он занимается. Ну, а человеки у нас занимаются всем, от тым, што яны сядзяць у карцерах СІЗО як палітвязні, так і тым, што ахоўваюць гэтых палітвязняў і катуюць, да, цэлы спектр, з якім даводзіцца сутыкацца. Калі пісалася эта кніга, калі я пачаў пісаць, трое моих дорогих коллег были за кратами. Игорь Лосик, Олег Груздилович, Андрей Кузнечик. И вот, коли уже я ее дописывал, на волю вышел тогда Олег Груздилович. Потым вот сёлета на волі апынуўся Андрей Кузнечик, наш вельмі таленавіты, таксама не толькі аўтар і паэт. І вот зараз такое великое счастье Игорь Лосик. Книга раптам знайшла завершение в этих своих трох болевых самых моментах. В этом сенсе она оказалась расцягнутая ў часе, і вось некаторыя моманты завершыліся. Я вельмі спадзяюся, Олег уже напісаў сваю кнігу, што два наших з вами калегі, журналісты, змогуць свой журналісцкі прафесійны і вока, і талент, і мову неяк увасобіць у наступныя працы, у кнігі. Я яшчэ раз спашлюся на Сергея Дубаўца. Ён калі казаў пра вашу кнігу, ён сказаў, што гэта не такі аповед, вот скажем, ад кропкі А, так вот і па датах паступова пра 30 гадоў працы на пасадзе галоўнага рэдактара, там кухня рэдакцыйная. Гэта як танец. Крок наперад, два крокі назад, там трошкі ў бок, трохі яшчэ некуды. Чаму так? І ці сапраўды вот Дубавец так апісвае хаду сцэнару вашай кнігі? Сюжэту дакладней. Ведаеце, Зміцер, неяк давно я памятаю, што хацеў напісаць думаючы. Ну, знаете, кожны рэдактар трошкі заглядвае наперад. Я працаваў пэўны час в газеце, в «Звездзе». Я быў галоўным рэдактарам выдавецтва «Беларусь». І прывык трошки думаць рубрикамі, альбо цыкламі, альбо планаваннем кніг. І вось я думаю, калі я буду пісаць пра працу журналіста, а мне самому вельмі падабалася чытаць успаміны журналістаў, кнігі пра журналістыку, то трэба будзе, відаць, напісаць перад свабодай, на свабодзе і пасля свабоды, як бы трыпцік, да? І я напісаў першую кнігу «Перад свабодай», і тут мой рэдактар у той час, Сергей Дубавец,
Взяв я эту назву, выкреслил и назвал ее зусім иначе. Там одна была вставная новелла «У фиолетовой ночи в угол крыла». И эта книга вышла под назвой не «Перед свободой», а «У фиолетовой ночи в угол крыла». Это была такая трошки фантастычная эссе про войну на вуліцах Менска, якая насамрэч адбылася такі праз 20 гадоў. А вот это вот повинно было быть на свободе, но потом не удалось. Вот планировать со свободой не удается. Это справа в тым у часе, ведаеце, вот думаючы пра працу на свабодзе, в прынцыпе пра беларускую сітуацыю, я давно пачаў сумнявацца в тым, што календары маюць сэнс. Ввогуле, гледзячы на гісторыю чалавецтва, мне здаецца, што час размеркаваны вельмі няроўна ў свеце. І што в адных краінах ці месцах ужо 25-е стагоддзе, а в іншых яшчэ 14-е. Это не толькі таму, што я там працаваў, скажем, в афганскай рэдакцыі, займаўся Афганістанам, дзе, в прынцыпе, так 12-е стагоддзе шмат дзе знаходіцца. А это и в самой Беларуси, это и в профессии бывает. Час размеркованы неравномерно. И тому, когда ты спробуешь про нечто писать, ты не можешь писать равномерно. Сама природа и этого материала не дозволяя тебе ісці хроналагічна. Фактычна, што кожны раз атрымліваецца, это тое, што Владимир Набоков называў узор, орнамент. Ты ствараеш орнамент. А вось дзе в яго пачатак, дзе канец, што ім важнее, это пытанне, на якія часам не можа адказаць нават сам аўтар. Мне заўсёды цікавіла меркаванне больш дасведчанага калегі, як ўсё ж такі мы сваёй працай журналістыка, медыі уплываюць на працэсы, якія адбываюцца ў краіне. Ну, ўсё ж такі Радыё Свабода была і да таго, як Беларусь стала незалежнай і ўвесь гэты час. І скажите мне, вот ваше бачанне, ўсё ж такі, якую ролю Радыё Свабода адыграла ў фармаванні палітычнага жыцця ў Беларусі вось за гэты час? Мне здаецца, што самы просты, відаць, будзе адказ такі паводле аналогіі. Мне здаецца, што это роля антыбіётыка, перш за ўсё. Роля прышчепкі, якая не дазваляе некаторым хваробам, уласцівым як хворым людзям, так і людзям здаровым, які могуць захварэць, развіцца і цалкам як бы знішчыць вот это свободное громадское жыццё. В принципе, незалежная журналистика вся выконвае в грамадстве вот эту ролю прышчепак і ролю антыбіётыка. Бо харчаванне, конечно, таксама роля журналістыкі ствараць культурніцкія праграмы, ці навуковыя, якія інфармацыйныя, бізнес-інфармацыя, там эканамічная, спартовая, любая. Але это можа рабіць не толькі журналістыка. Это могуць рабіць іншыя медыйныя, як бы это сказаць, структуры, якія фактычна падобныя да журналістыкі, але не зусім журналістыка. А вось вот та журналістыка, якой займаецца незалежныя медыі ў Беларусі, я маю на ўвазе і тыя, якія фінансуюцца з-за мяжы, як Белсат, Свобода, Еврорадио, Радиорація, цяпер Тутбай, так і тыя, якія існавалі незалежна в самой Беларусі, такія легенды нашай беларускай незалежнай журналістыкі, як Белапан, тот же Тутбай, рэгіянальная газета, Інтэкспрэс, шматлікія невялікія і вялікія і платформы, і сайты, там, свабодныя новости. Ну і, конечно же, народная воля, пачнеш Свабоды Германчука. Яны перш за ўсё выконвалі вот эту ролю умацавання імунітэту. І это тое, што дазваляла нам больш-менш годна, я думаю, жыць даволі шмат гадоў і дзесяцігоддзяў. Як толькі это знікла, з'явілася то, што іншым словам, як цвіль, да, плесень, і не назавеш. Спадар Александр,
ці ёсць гэта у вашай кніге і ці до конца праўдзіва вы опісалі гэтыя працэсы? Я пра што тое, што пра што ну ўжо хаікаецца там Дубаўцу, і узгадваю яго часта. Цягацца з КДБ дырэктару радыё Свабода даводзілася на працягу ўсёй кар'еры, пра што ў кнізе ёсць цэлыя прыгодніцкія сюжэты. А можна трошачку інсайдаў, як вы цягаліся з КДБ на цягам усёй сваёй кар'еры і пра што за прыгодніцкія такія ёсць сюжэты у вашай кнізе? Ну, Зміцер, мы ж нешта мусім пакінуць чытачам, правда? Ну, мусім, конечно, але ж мы павінны іх яшчэ і зацікавіць, каб нешта там закінуць нейкую такую цікавостачку, але не до конца, каб сказалі, так, трэба пайсці пачытаць там, на якім гаду сваёй працы на пасадзе галоўнага рэдактара Лукашук стаў сексотам. Тут до этого не дочитаете, в книжцы нема, этого ніколі не было. Ведаеце, я был сябрам камісіі Верховного Совета, того першого демократичного, у справе ахвяраў палітычных рэпрэсій. І вот як сябра этой камісіі, я меў пэўны час доступ до архіву КДБ. Ну, быў такі кароткі перыяд галоснасці в КДБ, значыць, калі можна было туда з даследчыкам ці неяк сябру этой камісіі Верховного Совета зайсці. І так вот нарадзілася одна моя кніжка «Філістовіч. Вяртанне нацыяналіста». Там была, по-моему, великая колькасць томов, і я думаў, што часу наперадзе вельмі шмат. І я прыходзіў, як мне дазвалялі магчымасці, бо таксама был заняты, працаваў, прыходзіў, калі мне быў час, і вывучаў гэтыя тамы, а потом раз, і гэтыя дзверы захлопнуліся. І вось адзін з урокаў ад КДБ: ты ніколі не ведаеш, калі все можа скончыцца, і скончыцца вельмі хутка. Што я потым не рабіў? Якіх толькі не пісаў скаргаў, і куды больш ні разу я до гэтых дакументаў не дабраўся. То есть паразы таксама здараліся. А ситуация конкретная, якую я там описываю, ну, она была звязаная з нашай з вами професіяй. Аднойчы я прилетел в Менск і побачыў, што мне прыйшло по имейлу паведамленне з вельмі цікавай і важнай навіной пра саботаж у менскім метро. Была закрытая целая линия, и один из работников метро написал мне про это. Мы не ведали причину, а тут сам человек-супрацовник все подписался. И я пришел в редакцию и попросил наших коллег проверить эту новину. И коли подтвердится, атрымаць комментары магчымыя, стали проверять, шукаць, высветлілі, сапраўды рух спынены. Звярнуліся па афіцыйны каментар, адказу няма, конечно. А неафіцыйна знайшлі аднаго з кіраўнікоў метро, нечый асабісты знаёмы, той пацвердзіў, да, сапраўды так, нехта пасек кабелі. Это тыповы акт саботажу. И мы надрукавалі эту нотатку. Я про это и забыўся. Раніцай, там, 10-11 гадзін уже все было проверено, надрукавалі, новые навіны пошли. И тут к концу працоўнага дня рапта звоніць телефон в бюро, и загадчика выкликаюць в КДБ. И мы думаем, что ж там такое? Стали взгадывать, ну там затрымали нашу журналистку одну, як раз памятай была история активисток Фемен, вывозили з Беларусі, нават головы погалили, там фарбой некой зеленкой облили, и это нашу журналистку затрымали. А еще некая ситуация, думаю, что там? И вот он вечером мне звонит и каже, я вот тут у кабинете у товарища полковника, и даже полковник пытается, кто нам поведал эту новину про. Ну и вот далее стала разгортываться ситуация, бо КДБ шукала того, кто дал эту информацию. Для журналистов эта ситуация, для европейской журналистики, для американской, для незалежной журналистики, эта ситуация однозначная. А сродки массовой информации не выдают свои крыніцы. Журналисты не выдают своих крыніцаў. Это давер паміж грамадствам і прафесіяй. А дзяржава тут трэці гулец, і ў дадзеным выпадку інтарэсы грамадства і прафесіі вышэйшыя. І вот далей пачала разгортвацца драма, в якой стала ўдзельнічаць уже кіраўніцтва радыё Свабода, якое юрысты, якія в канцы рэшце рэшт авесілі мне, так сказать, рашэнне і прысуд.
назвать имя, выдать, бо иначе мы стратим бюро, не сможем выполнить свою миссию. Этого человека все равно знойдут, потому что было послано по белорусской там, этой поште имейл. І ось тут узнікла така ситуація, і я зрозумів, що коли я виконую розпорядження свого керівництва, мені треба звільнятися. Я не можу після цього бути директором, не можу працювати на свободі. Коли я не виконую, звольнять мене, тому що буде знищена вся наша праця. Ну от ця дилема возникла. Ну, як вона вирішилася далі, це все-таки в книжці. Читайте ў кніжцы. Вот я акурат таки рыхтаваў адно з наступных пытанняў, каб вы сказали, чаму варта пачытаць вашу кнігу. Ну вось прынамсі таму, каб даведацца, што ж усё ж таки абраў Александр Лукашук у гэтай сітуацыі. Дарэчы, я тут нездарма пажартаваў пра сексотаў і агентуру. Я ведаю, што гэтая тэма агентаў, агентуры, сексотаў вас цікавіла увесь час. Ці знайшло гэта адлюстраванне, гэтая тэма у кнізе, і ўвогуле як вы ставіце да гэтай любімай забаўкі беларускай апозіцыі, там цяпер это дэмсіламі называюць, шукаць агентуру паўсюль. Ну ці як кажа Зянон Станіславович, усе агентура і маргінез паўсюль, толькі ён і Павел Усаў не. Бачыце, это же агульначалавечы занятак. Я думаю, что он пачаўся вот ад Евы с Адамом, ад Каіна там, і Авеля, весь час шукаць стайныя спружыны. Тут з гэтым трэба разумець, что это убудавана, так сказать, у спосаб пазнання чалавека, навакольнага свету. Тут нічога такого надзвычайнага, унікальнага для беларусаў нема. Але я сапраўды этой тэмай займаўся з канца 80-х гадоў і нават апублікаваў спіс супрацоўнікаў КДБ і сексотаў, якія знайшоў в шматлікіх архівах беларускіх. Бо насамрэч некаторыя архівы, звязаныя з дзейнасцю НКВД і КГБ в Беларусі, можна было знайсці в зусім нечаканых месцах. Напрыклад, калі взяць медычныя архівы, можна раптам знайсці всіх супрацоўнікаў НКВД, курапатчыкаў, расстрельшчыкаў, якія там лічыліся в паліклініцы НКВД, і вось так далей знаходзіць, што з імі звязана. І ведаеце, што меня ўразіла, Зміцер? Калі вот удалося мне іх апублікаваць, спачатку в перыядычным друку, потом в книжцы у меня вышла книга за кипучей чекистской работой, присвяченная только вот этой части, не ахвярам, а катам. Не было реакции громадства. Один только человек, чей батька был там згаданы, мне позвонил и доводил, что он там працаваў, да, вот в этот час в НКВД, но никого не забивал. И это меня многому научило. Оно научило тому, что в этой справе, по-перше, не треба спадзявацца на грамадскую думку, што калі ты нечым займаешься і упэўнены і знаходзіш доказы, это твоя адказнасць, і ты мусіш за это адказвацца. Это одна з высноваў. Другая, уже больш широкая. У меня были знакомые сярод диссидентов московских, больше за все, не только Кабака, а іншие в Москве. И вось яны рассказывали, что в 70-е и на початку 80-х годов диссидентский рух фактично был в Москве и в России знищены КДБ вельмі простым способом. И они стали доводить, что некоторые лидеры диссидентства сами агенты КДБ. Причем это расповсюдживалось самим КДБ. Вот выкликают человека на допыт. А в этот час другого выкликали на допыт, его выпускают, он выходит, он бачит: о, этот человек вышел, а что он там робил? И оправдаться было немагчыма. И вот это, знаете, была как инфекция, просто как ковид некий. Недовер, и этого было достаточно, подрывался довер. То, что мы зараз назираем в оппозиционных партиях ці там в інших структурах за мяжой, звычайная тактика. Тут з ей, мне здаецца, есть только один способ. Прынамсі, я ім карыстаў змагацца. Па-першае, не трэба быць адказным. І трэба разумець, што трэба дапільноўваць свабоду камунікацыі. Трэба не даваць падставаў да шантажу.
Трэба быць цярпелівым, не все браць на веру то, што бачыш. Но это звычайныя асцярожныя паводзіны чалавека. Але другая, яшчэ больш важная рэч — это презумпция невиноватости. Ведаете, вот это одно из самых великих досягнений цивилизации, я лечу. Презумпция невиноватости. Нікога нельга абвінавачваць, пакуль мы не имеем и не ведаем доказаў. Каб ведаць доказы, сабраць іх, трэба уменне, трэба час. Альбо это профессия, это может быть журналисты, это могуць быть професійныя следчыя, это может быть суд. Але паўтараць безадказныя абвінавачанні таксама это удзельнічаць у этой справе. Ну и третья выснова. В принципе, калі это тычыцца вас самога, на вас это скіравана. Адзіны спосаб паводзінаў — это не каментаваць, не падліваць, так сказать, полымя в это, газу в это полымя, не кісларод не дадаваць, а працягваць рабіць сваю справу, рабіць яе найлепшым чынам, паслядоўна, не даваць себя збіць. І вот это найлепшы адказ, я мушу сказаць, што калі ты это будешь рабіць, ты будешь сам упэўнены, і галоўнае, што будзе вынік. Вы ў сваёй кнізе узгадваеце гісторыю, калі вы у былога старшыні КДБ СССР Вадзіма Бакаціна спыталіся, ці былі, колькі было агентаў КДБ на радыё. Потым вы тое ж самае спыталіся ў былога дырэктара ЦРУ Боба Гейтса, і абодва адказалі, што нічога не знаем, нічога не было, і гэтаксама. Вот. Но вы-то чалавек разумны, вы ж ведаеце, што спецслужбы не маглі пакінуць без увагі такую структуру, як Радыё Свабода. І я з гэтай нагоды прыгадаў сваю размову дзесьці ў годзе ці то 12-м, ці то 13-м з Владзімірам Нікляевым. Я ў яго спытаўся, узгадываю, мы з ім узгадывалі выбары 10-го года, і я ў яго спытаўся: вы ведаеце, хто у «Гавары праўду» быў сексотам? Ён кажа: ведаю. Кажу: а дзе гэты чалавек зараз? Говорить: у «Гавары праўду». Я говорю: а як так? Ён кажа: лепей ведаць і трымаць каля сябе. Это ваша тактыка якая? Все ж таки вы галоўны рэдактор, вы разумееце, што дзесьці хтосьці ёсць стукач, як это там у фільме сказали, чувствую я, что ты мил человек-стукачок, да? Вот, и вот як вы себе поводили? Трэба пазбавляцца. Потому что у вас, як у кіраўніка, ёсць адказнасць. Разумееце, апроч всяго ёсць яшчэ адказнасць кіраўніка. Калі рызыка і ваше адчуванне прафесійнае такое, што рызыка занадта сапраўдная, ад такіх людзей трэба пазбавляцца. Мы ведаем, конечно, что были агенты, той же самый Олег Туманов в чешской редакции, коли вот архивы все пооткрывали, в румынской, в польской редакции «Радио Свободная Европа», «Радио Свобода». Это в этом сенсе секрету нема. Але адзінае, что я хочу сказать, знаете, что они ничего не зрабілі. Вот не паўплывалі. Вынікі все ровно, они же мусили мимикровать. Ты, бедные люди, мало того, что сексоты, мусили все равно перекладать новины докладно, что проверяют, читать их, тлумачить, чему эту новину поставили. Фактично, чтобы там не думали их секретные службы, они працевали то на миссию. Я да іншага. Вы цытата з вашай кнігі. Было некалькі выпадкаў, калі былыя супрацоўнікі раптам пачыналі кампанію бруду. Нагодай звычайна выступала звальненне, ну і гэтак далей, гэтак далей. І гэта вы прыгадваеце гісторыю ранейшую. Я такія гісторыі там незадаволенасці там ці выказвання нейкіх прэтэнзій чуў і па выніках пасля 20-го года, калі рэдакцыя Радыё Свабода была, як і ўсе астатнія рэдакцыі незалежных СМІ, знішчаная, вымушана была з'язджаць і гэтак далей. Як вы ставіце, як вы увогуле ўспрымаеце? Былі памылкі, не былі памылкі? Ці сапраўды, можа, былі пакрыўджаныя несправядліва? Ці гэта сапраўды вось такія кампаніі бруду на пустым месцы?
Ой, ведаеце, оно ж і так, і так. Канешне, нешта можна было зрабіць іначай. Некаторыя сітуацыі просто маюць двойную ацэнку. З адной перспектывы вот так лепш, з другой так. Это звычайная жыццёвая сітуацыя. Я в дадзеным выпадку каментаваў просто, калі я называў не то, што это людзі іншую думку выказваюць, а менавіта калі пачынаюцца там абвінавачанні і нейкія сапраўды агідныя выказванні. Але вот сапраўды это было цікава. Вот чалавек жыццё як бы працуе на працы, гаворыць па-беларуску, як толькі даходзіць да гэтых эмоцый, у него сапраўды каналізацыю ў галаве прырывала. Але ведаеце, вот мы з вами даволі шмат гаворым на эту тему. Насамрэч это, я не ведаю, одна, может быть, 30-я частка про тое, што кнігі, кніга. Кніга все ж таки не про это. Кніга про іншае. Кніга про святло. Там, дзе няма цемнаты. І як это святло могуць ствараць журналісты. І не толькі сённяшняе святло, але і доўгатэрміновае. Вось это то, што мы ў нашай прафесіі называем вялікія праекты. В дадзеным выпадку, магчыма, самым вялікім праектам для радыё Свабода это была бібліятэка Свабоды, да? Пад сотню кніг, многія з іх былі фіналістамі Гідройца. 3 аўтары атрымалі прэмію Гідройца. Вы ведаеце, што Ежы Гідройц, наш калега, так сказать, журналіст, он же выдаваў часопіс, да? Он некалі выдаваў часопіс «Бунт млодых» у Варшаве, потым за мяжой выдаваў часопіс, потым «Палітыка» назывался часопіс «Культура». Так вот, пры часопісе он выдаў 600 кніг. І вот эти кнігі і яго, в прынцыпе, уплыв на палітыку, на культуру мелі надзвычайнае значэнне пасля паразы сацыялізму, пасля круглого стола, калі ўжо перамагла салідарнасць і новыя прыйшлі да ўлады. Яны вызначылі фактычна палітыку Польшчы замежную у адносінах, у тым ліку да Беларусі. Вось это ўзор таго, мне здаецца, як можна было працаваць. І для мяне вот это вельмі важнае было, каб доўгатэрміновыя думкі людзей, якія не мелі доступу, каб яны не зніклі, каб яны працягвалі існаванне і маглі потым удзельнічаць у стваральным працэсе новай Беларусі. Бо такія аўтары, якіх мы маем, чые галасы гучаць, мне здаецца, хоць іх уже няма в жывых некаторых, яны гучаць, і яны павінны быць пачутыя пры будаўніцтве той Беларусі, якая, я спадзяюся і веру, все ж таки будзе пасля завяршэння цыклу вот этих 2 пачвараў у Менску і Маскве. Ну і на завяршэнне, спадар Александр, я цалкам згодны з аўтарам цытаты на вокладцы, які сказаў, што гэтая кніга мусіць быць на ўсіх факультэтах журналістыкі вольнай Беларусі. Безумоўна, журналістам трэба просто ведаць гэтую гісторыю, каб не было вось гэта перарванасці, калі не ведаеш, ой, а там оказывается вот нешта там было ж нейкае жыццё 5 гадоў таму у журналістыцы, яна мусіць быць. Але зацікаўце, чаму гэтая кніга мусіць быць і у прыватнай бібліятэцы звычайных беларусаў? Ведаеце, мы говорим все-таки с вами про книгу. Давайте я вам прочитаю, калі вы мне дазволіце. Конечно, дазволю, а то я тут папярэднікам вашим, якія былі у нас у праграме, сказаў, дастаньте рояль з куста і што-нибудь прачытайце свае кнігі. Яны такія, ой, а рояль недзе там у суседнім лесе. А вы вот бачите, падрыхтаваліся. Югася, по-моему, вам сказала, что дети гуляют под столом. Ну, нешта такое, да. Мы зайшлі ў хату, і гаспадар адразу паказаў мне на радыёпрымач. «Моя свабода», сказаў ён так, як кажуць пра нешта блізкае і дарагое. Дзядзьку было за 70, прымач таксама быў ветэранам. Была восеньская раніца, туман, траву прыхапіла шэрань, але адчувалася, што дзень будзе сонечны. Мы з жонкай прыехалі ў невялікае мястэчка пад Менскам да яе бацькоў, а яны паабяцалі свайму добраму знаёмаму, давняму слухачу Свабоды сустрэчу са мной. Мы ішлі па вуліцы, каля дзядзька ў акуратным некалі святочным гарнітуры, які чакаў каля веснічак, павітаўся і запрасіў да сябе ў двор. Мы ўвайшлі, я працягнуў руку, гаспадар узяў, але не паціснуў. Я не паспеў зразумець, што адбываецца,
ён нахіліўся і пацалаваў. Як мне дастала такту не адхапіць, не запратэставаць, не пакрыўдзіць шляхетнага чалавека, ну, я сам не ведаю. Відаць, адчуў, што адбываецца. Руку целовали не мне. Вот для этого за что люди могут поцеловать журналисту руку? Для этого фактично и написана эта книга. Дзякуй вялікі. Ну і я безумоўна як лукашуку жадаю вам перамогі, атрымаць прэмію гідройца, хоць вы другі раз удзельнічаеце у кароткім спісе, як вы сказали, звычайна атрымліваеш на трэці раз, ну але можа спрацуе зараз неяк лёс інакш. Тым не менш, я гэта жадаю усім, асабліва сваім знаёмым, таму как бы хварэю за ўсіх, але ну лукашукі forever там наперадзе. Таму яшчэ раз нагадываю, цырымонія ўручэння літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца з 25 года адбудзецца 15 лістапада о 19 гадзіне у еўрапейскім цэнтры салідарнасці у Гданьску. Дарэчы, вельмі адметнае месца, гістарычна значнае, тое месца, дзе нарадзілася салідарнасць, там і музей салідарнасці ёсць вельмі шыкоўны, а дарэчы, у тым музеі ёсць і экскурсаводка на беларускай мове, якая можа правесці экскурсію. Таму абавязкова завітвайце на цырымонію ўручэння і абавязкова замаўляйце сабе беларускамоўную экскурсію по музею. А будзе вяшчанне Еўрарадыё? Слухайте, про гэта пакуль не ведаю. Это трэба ўжо ў кіраўніцтва пытацца, таму што ўсё ж таки не так усё просто. Часы для свабоднай журналістыкі нелёгкія, як вы добра ведаеце. Тым не менш, Рада Свабода, Еўрарадыё таксама заслугоўваюць гідройца, так што будзем спадзявацца, што мы там з вами побачымся. Безумоўна, дзякуй вялікі. Ну а на сёння я развітваюся з нашим гостем яшчэ раз. Былы галоўны рэдактар беларускай службы Радыё Свабода, публіцыст, пісьменнік Александр Лукашук быў у нас у эфіры. Дзякуй вялікі яшчэ раз за удзел у нашай праграме. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.